Понедельник, 14 гадзіна, мы пішам падкаст. Можа наша запусціць. Дзе наша праца увогуле, я не разумею. Слухай, моя праца скончылась сёння ў 6 ранку. Вось, я прыехаў дадому і такі, пасплю гадзін да 3 і встану і буду пісаць падкаст. Я прачнуўся ў 11, такі, што рабіць? Слухай, у мяне гэта тэма такая незвычайная, таму што я ж зараз працую на брытанцаў, якія працуюць на амерыканскі рынок. У мяне ўвогуле весь мой час, ён пайшоў па дупе, таму што я пачынаю працаваць у 5 гадзін вечара, а сканчаю працаваць там, мабыць, у 2 гадзіны ночы ці ў 3. І для мяне, вось зараз я вось нібыта не разумею, што мне рабіць, таму што мне настолькі паплыў мой графік. Я сёння лёг спаць у 7 ранку, паспаў да гадзіны дня і вось нешта такое. Слухай, плюс-мінус, як і я, таксама. Я пакуль прыехаў з працы да 7. Мы зноў размаўляем о працы. Мы ж гікаўскі падкаст. Замяніць расстрэлам павярнулі. Чаму б і не? Перад тым, як мы пачнем. Я хочу тебе спытаць, ці хочаш ты апыніцца ў полацку 11 стагоддзя? Так, конечно. А ведаеш, хто табе з гэтым дапаможа? Я-то ведаю, я ў Твіттары сяджу. З гэтым нам дапаможа студыя, якая называецца Сектор 13, якая робіць гульню Lost It. Гэта гульня пра навукоўца, які вырашыў закасплеіць Рыка Санчеза і выпадкова трапіў у поласк 11 стагоддзя. Гэта гульня будзе ў РПГ гульня, па-першае. Гэта будзе стелс-экшн. З усей маёй павагай... РПГ стелс-экшн? Так. Вось мне здаецца, што... Ці прыблізна ноткі гэтага... Dishonored? Да, Dishonored. Так. Хацеў сказаць, Disgusting. Так, вось. Таксама студыя на дадзены момант шукае распрацоўшчыкаў на Unreal Engine 4. Таксама ім патрэбны 3D-шэры. І ввогуле мы заставім спасылку на гэты раз. Скінь спасылку. Добра. Мы заставім спасылку на іх галоўны аккаунт у Твітэры. Напішыце, калі вы займаецесь, не ведаю, музыкай, то чаму б і не? Напішыце ім. Можа, вы ім патрэбны. Вось. Студыя, насамрэч, не вельмі вялікая. Я паразмаўляў, там 16, мне здаецца, чалавек толькі. 16 чалавек, гэта і не маленькая студыя, ці што? Так. Таму што я працаваў у стартапе, дзе было 4 чалавека, і гэта быў годны стартап, які прыносіў грошы. Слухай, давай іх паклікаем паразмаўляць, таму што цікава. А чаму б і не? Таму што цікава, адкуль у іх фінансаванне, цікава, як нарадзілася ідэя. Агентура! Так, можна. Маргінес! Прабачце. Зянон, ён заўсёды ў маім сярдзечкі. Слухай, давай першым к навінам. У мяне незвычайная падзея ў жыцці зараз, і ты ведаеш пра ўсё гэта. І я зараз больш пачаў гуляць у гульні, таму што мне трэба неяк здымаць стрэс, да і ўвогуле мяне так. Вось. Зараз гуляю ў RDR 2, і... Гэта шыкоўная гульня. Я не гуляў у RDR, я ці што не гуляў у GTA 5 ніколі. Я набываў яе сябе на Xbox 360, я набываў потым на Xbox One. Яна ў мяне была, калі ў мяне была плойка, але то бок ты просто набываў, але не запускаў? Так, ніколі. У цябе са Skyrim'ом тое ж самае? Не, у Skyrim я гуляю. Ага. Добра. Мне цікава тое, што я ад гэтай гульні чакаў тое, што гэта GTA, ведаеш, на дзікам захадзе, але ўвогуле не, гэта сімулятор дзікага захаду. Гэта вельмі незвычайна і вельмі цікава. І зараз ведаеш, што няма нічога лепш, каб просто пагуляць у нейкую заліпательную гульню. І просто я сабе лаўлю на тым, ты выконваеш галоўны квест. А я не ўвогуле, таму што я просто ўзяў сваю лошадь. Ён такі неверагодны. Не, я ўзяў сваю лошадь і паехаў просто па міру. Мне вось гэта цікава. Ведаеш, я яе гуляю як у Зельду. Просто. Таму што мне не патрэбен ніякі галоўны квест, навошта мне ваше кінцо гэта, мне ўвогуле гэта ўсё да дупы. Хадзіць па лесам і сустрачаць людзей, а потым каго-небудзь выратоўваць. Ты сектантаў сустракаў ўжо? Не, сектанту не сустракаў. Там далей будуць. Я сустракаў хлопца, які хацеў утапіцца. Я быў каля ракі, і ён размаўляў з Богам?
ён размаўляў з Богам. Так, гэта той, якога мы застрэлілі, калі ты прыйшоў да мяне. Калі яго не застрэліць і яму нічога не казаць, яму не падыходзіць, увогуле нічога не рабіць, а ён там яшчэ крэст паставіў, паклаў свае рэчы. Вось калі там просто стаяць, ён просто утопіцца. Я не ведаў. Ну, гэта вельмі цікава. Так. Мяне здзіўляе РДР тое, што у цябе ёсць увесь свет, ты робіш там усё добра, усе актыўнасці гэтыя, ну, але нічога такога не адбываецца сур'ёзнага. А потым ты такі, ну, трэба галоўны квест рабіць. Ты робіш і там экшн на экшне. Просто ты ідзеш там да якога персонажа, якога ты нават не памятаеш. Ты ідзеш да яго, там, типа, місія ў яго, ты з ім размаўляеш, да цябе падходзіць галоўны дач, і такі, ідзем са мной. І ты такі, я да яго падайшоў, чаму ты мяне, ну добра, і вы грабіце поезд. Или яшчэ што-небудзь. Гэта цудоўная гульня. З поездом я мне ўжо было. Ну, гэта далей яшчэ будзе лепш. Да, яшчэ адзін поезд будзе. Так. І я ведаю, што я не разумею адзінага, чаму на Game Awards у 2018 годзе гульню года ўзяла God of War. Мы пра гэта сёння будзем размаўляць, таму што God of War Ragnarok выйшла. І мне ведаеш, што калі мы закранаем Game Awards, мне падабаецца словаспалучэнне God of War года. А недавно ж была таксама нейкая намінацыя, штосьці там джойстик, не памятаю. Golden Joystick. Так. Ты бачыў, якая гульня перамагла ў эксклюзівах PlayStation, якая ў эксклюзівах Xbox? У эксклюзівах PlayStation, гульня года на PlayStation, Stray. Ну, гэта ж мультиплатформа. Про котку. Ну, я памятаю, но гэта мультиплатформа. Ну, яна стала гульнёй года на PlayStation. Яе зараз ведаеш, што яе завезлі ў падпіску PlayStation, і зараз яе можна атрымаць просто так. Ну, калі ты набываеш гэтую падпіску. Я не памятаю, як эта падпіска называецца, там PlayStation Plus, нешта такое. Ну, вось. А у Xbox атрымала гульню года, каб не памыліцца, нейкі выжывач, аб тым, як дзеці сталі маленькімі і на сваім двары выжываюць. Супраць павукоў, усялякіх жукоў дзяруцца. Ось такое. Ніколі не слухаў. Там прям гульня на некалькі гадзін, на некалькі десяткаў гадзін. І Stray на 2 гадзіны. Ну так. І я такі, ну добра. Я не хочу прынізіць ні ў якім пляне PlayStation, але так, Stray клёвы, бо я памятаю нават той ажыятаж, які быў, калі яго нават анансавалі, гэта, ну, масакра. Але самая чаканая гульня года — другая Зельда. Вось я таксама чакаю другую Зельду, я вельмі чакаю, але ці што тут пайшлі чуткі пра тое, што другую Зельду ніяк не будуць лакалізоўваць, то бок яна не будзе ні на расійскай, ні на якай мове, то бок ні на украінскай, ні на польскай, яна будзе толькі на ангельскай, то на японскай, і больш нічога. На беларускай лацінкі. Ну так. Але выдавецтва лацінка больш не існуе, пагэтаму дзякуй камусьці. Так. Вельмі чакаю новую Зельду, таму што ты сачыш за тым, як яны выкладаюць трэйлеры, як яны паказваюць новыя механікі. Слухай, калі я бачу нешта, што яны выклалі, калі яна мне ў вочы трапляе, то так, тады гляджу. Мне цікава, ну, я ведаю, што я гэта не буду гуляць. Я буду гуляць, я прям буду. Мне здаецца, я да таго моманту я прадзамоўлю ўсё і буду чакаць па прадзамоўкі, і мне здаецца, што я буду набываць не проста картридж, я набуду картридж з бандлом. Вось як вы мне калісьці падаравалі на дзень народжання ў Metroid, там таксама там такая вельмі большая скрынка, у скрынкі там і стилбукі, і наклейкі. А лінк ёсць? Мабыць, ёсць. У мяне былі гэтыя фігуркі Аміба з Зельдай. Я калісьці набываў у Менску. Ой, Аміба — гэта вар'яцтва. Не, слухай, калі у цябе ёсць вось моя тэма была... Грошы? Не, я заселіўся на новую кватэру тады, дзе не было ўвогуле нічога. Ну, ведаеш, якая сітуацыя, якая у мяне і зараз. І я набываў гэтыя фігуркі Аміба, каб просто ставіць іх на полкі. Просто каб месца займалі. Так. І я вось тады пачаў, гэта быў які 2017, мне здаецца, год. Я тады пачаў калекцыяніраваць коміксы, і тады ж набываць фігуркі Амібы, таму што я набыў сабе Nintendo Switch. І гэта вельмі цікава. О, дарэчы, ведаеш, што знайшоў краму коміксаў на расійскай і ангельскай мове у Вільнюсе. Так, і гэта вельмі цікава. Ну, зараз, мабыць, нас нехто слухае з Літвы, яна ці што знаходзіцца на Журмуну, што незвычайна. А дзе там? Ведаеш, як каля Сінукая
як ісці ўперад Кмінціс. Ну, прыкладна. Это не тая крама кніжная на 3 паверхі? Не. Я там прыглядзеў, там можна набыць другую частку Трансметраполітана на ангельскай мове за 23 евро. У іх ёсць старонка, сайт? Я не ведаю. Я просто на яе наткнуўся, я просто там ішоў і такі, вось, здаецца, зараз буду крыху падкупляцца коміксамі, калі буду апыняцца. Я ж, ты ж уже ведаеш, я вельмі моцна задауншыфціў у сваім жыцці, таму што мяне вельмі ўсё задзіўбала, і я пераехаў, амаль што за горад. Можна казаць, што я жыву за горадам. Усе зараз уяўляюць, што мы пачалі зарабляць і проста набылі дзесьці будынак за горадам. Гэта наша 3-я студія. Да, гэта наша студія. Мне здаецца, што гэта будзе наша галоўная студія, таму што я ўжо з гэтай кватэры пабудую падкасцерскую такую, як хачу. І цікава тое, што вось калі ты зараз паглядзіш у акно за сабой, за табой знаходзіцца лес. Мне гэта вельмі... Слухай, у Вільні везде, калі ты паглядзіш у акно, ты ўбачыш лес. Так, канешне. І цікава тое, што і я просто сюды, калі даведаўся, што тут лес, такі я буду хадзіць туды з сабакам. І ўсё, у мяне будзе такое точнае распісанне. Калі выходзіць новы цёмны лёс, я просто ўключаю цёмны лёс, беру сабаку і іду ў цёмны лес. І на 4 гадзіны змерз. Нам усе кажуць, маленькія падкасты, як пісацца па 4 гадзіны, я не разумею, просто у мяне язык, ён ламаецца. Ой. Нешта у нас адчуваеш гэты пах замяніць расстрэлам. Так. Што ты... Давно не бачыліся. Давай так, перш чым пачнем. Што ты сёння снедаў на заўтрак? Нічога. Нічога? А ты? Нічога. Ну так што, замаўляем? Не, думаю, ты, мабыць, зараз распавядзеш, там, типа, ПП, я сабе пажарыў яішынку, пасмажыў. Я ўсю ноч хаваў цукеркі. З тваёй працай гэта незвычайна. Я ці цукеркі, ці арэхі лясныя. Вось, і ўсё. Ненавіджу арэхі. Лясныя? Я ўвогуле любыя ненавіджу. А як жа грильяж? Ну, не моя тэма. Мне ўвогуле, мне не падабаецца шакалад. Я вось неяк так жыву. Мне, ведаеш, што мне падабаюцца тыя цукеркі, якія трэба сасаць. Ну, вось з... Як это называецца? Смактательныя. Смактательныя. Ну, няхай будзе так. І для мяне гэта больш за ўсё незвычайна, таму што вось для мяне самае такое лепшае, гэта найлепшае, пайсці да крамы і набыць мятныя цукеркі. Пачку холс, якую ты з'едаеш за 30 хвілін. Да. Вось гэта моя тэма. Гэта я ведаю. Не, ўсё точно, мы замяніць расстрэл. Так, гэта... У тебя джингл стары ёсць? Да, мусіць застацца. Ну вось, вставь сюды. Всім прывітанне, сябры, першы гікаўскі ў вашых слухаўках у нашай студіі у 23 раз, ці што? 23 раз. Ага. Колькі мы перарыў узялі? 2 тыдні? 3, мне здаецца, тыдня. Мне здаецца, 2. Ну, некаторы час мы не выхадзілі і... Гэта не таму, што мы ўшлі на пакой. У нас просто было шмат іншых спраў. Ну так, але я вельмі задаволены, што мы вяртаемся да падкасту, таму што мне ўжо пачалі некаторыя слухачы пісаць, дзе падкаст? І я такі, што рабіць гэтым? Мне гэта так вось здзіўляе тое, што калі нас дзе-небудзь, ведаеш, упамінаюць, ці яшчэ нешта, я такі, я ж ніхто. Я знакамітасць. Не, у мяне нават такога няма. Не, у мяне тоже няма. Ну, і гэта зразумела, чаму, таму што саструкалі мы такія. Ну так. Слухай, 2 ці 3 тыдні адбыліся вельмі моцнымі па падзеям, мы вельмі шмат чаго страцілі, і мы вельмі шмат чаго не посцілі ў наш цудоўны тэлеграм-канал. Хачу нагадаць, што ён ёсць, ён так, жывы. Падпісвайцеся, там усё ж такі выходзяць лепшыя навіны ў гэтай гульне. Кажу лепшае, а не найлепшае, таму што мне здаецца, што ёсць беларускі геймер. Ёсць беларускі геймер. Ці што, вось магу вельмі параіць хлопцаў. Мне вельмі падабаецца, што яны робяць. І я вось не ведаю толькі іх крыніцы, адкуль яны бяруць гэтыя навіны, ці яны самі гэта пішуць, таму што ў нас асноўныя крыніцы гэта там VCJ, Bloomberg і так далей, то у іх проста розныя крыніцы з намі, і ў нас матэрыялу ніяк не перакрэсліваецца. Бывае перакрэсліваецца. Ну, мабыць, там дзесьці ў 1%.
адбыўся рэліз God of War Ragnarok і невынасімы, жудасны, жахлівы хайп, які пранёсся просто по кансолям PlayStation. Але, ну, усе уже, мне здаецца, ведаюць, як я стаўлюся да эксклюзіваў Sony. Я у іх не гуляю. Потому что у меня нема PlayStation. Да, у меня нема PlayStation, у меня Xbox, і я задаволены. Але з усяго гэтага цікавага шытшторму, які адбыўся, мне вельмі спадабалася нататка, якую зрабілі Bloomberg, аб тым, што гэтую гульню быццам рабілі для дзяцей. І яны просто сабралі усе такія самыя гарачыя водгукі, якія былі по God of War. Мне здаецца, што Bloomberg просто больше у Xbox гуляюць. Ну так, так. І такія... Яны сабралі ўсе рэакцыі, якія пісалі у твітары ці і так далее. Мне здаецца, што гэтых рэакцый было не так шмат. Гэта па-першае. Мне здаецца, што яны прямо выбіралі, таму што большасць куды не ткні у God of War Ragnarok я бачу только восторг, я бачу только натхненне гэтай гульнёй. Окей, как бы мае быць, але я сустыкнуўся, я паглядзеў геймплей, і я зразумеў, што я гуляў у першы God of War, я гуляў God of War на PSP, калі яна яшчэ ў мяне была. Толькі не кажы, што гэта не той слэшер, які быў раней. Нет, но я хацеў сказаць, што мне яна больш падабалась, калі яна была слэшерам. Таму што я зразумеў, што вось калісьці слэшеры гэта быў вось як зараз Dark Souls. Тады складаныя слэшеры, вот калі ты памятаеш 3, Devil May Cry 4, Devil May Cry Bayonetta, Nier Automata. І гэта больш пра тое, што гэта вельмі такі неверагодны чэлендж для цябе. А зараз гэта зноў эксклюзіў Sony, дзе, ну, вось... Ад трэцяй асобы. Так, мы бачым. Я вось не ведаю, там ёсць стэлс у траве? Мне здаецца, што няма. Але, ну, слухай, God of War, першы God of War быў, мне падаецца, проста як прашчупаць грунт. Такі, ведаеш. Вось мы зробім такі эксперымент у 2018 годзе. Ну, вельмі добры эксперымент. Так, паглядзім, як будзе гульцам. Так кажу, нібыта я гуляў. Ну. Гульцам, як я зразумеў, вельмі зайшло. І яны вырашылі, што трэба развіваць гісторыю, трэба рабіць далей. Там вельмі багата факапаў па гісторыі у Рагнарёке. Вось, таму што проста стужкі не састыкуюцца адна паміж адной. Ось, сын крацца бачыць прадказанне нейкае і тое, што там вось трэба гэты от чорт будзе і будзе Рагнарок. І ён такі, я не хочу дапусціць Рагнарока. Мне трэба знайсці гэтага чорта. І ён яго знаходзіць, а ён у кандалах сидіць. Тебе гэта дзікае паляванне не нагадвае? Ну, крыху. І ён такі, я тебе выпушчу, я не хочу Рагнарока. І, ну, просто, так ты яго не высвобождай. І тогда не будзе Рагнарока. Ну, в чым праблема? Мне гэта нагадвае, памятаеш, была гульня, у якой, калі ты адразу прыязджаеш к галоўнаму злодзею, і калі ты просто ад яго не адходзіш, ён просто... Far Cry 3. Да, гэта Far Cry быў. Ой, 4. І ён просто выконвае галоўны квест, і ўсё. Ты просто чакаеш, пакуль ён вернецца, ён возвращаецца такі, ну добра, все, ідзі. Гульня скончана. Давай, цудоўна. Гэта як у Animal Crossing, калі ты гуляеш, і цябе цітры паказваюць, типа ты прайшоў Animal Crossing. Це было такое? Не. Ты не дахадзіў да гэтага. Там у якісьці момант, калі ты адчыняеш усе налады для свайго острова, цябе паказваюць просто тытры. Там прыязджае галоўная зорка, якая спяваецца. Не памятаю, як яго клічаць. Пес? Што? Пес? Пес? Пес. Хочаш майонез? Не, я не памятаю, як его містер Кей, ці што, я уже не памятаю. Прыязджае такі... Кот? Які кот? Не, ён птица. Пёс. Птица. А, ти пёс. Пёс, ну, з гітарай. А, так. Вось, і ён пачынае спяваць, і цябе цітры паказваюць, тытры. І ты такі, Animal Crossing скончыўся? Ён можа скончыцца. Слухай, трэба ў Animal Crossing пагуляць. Ну вось у мяне якосьці жаданне маленькае з'явілось таксама. Таму што вось мне здаецца, што зіма самы лепшы момант, гэта мы God of War з табой про God of War казалі. Так, God of War. Дарэчы, Animal Crossing. Эксклюзив PlayStation. Так, пачакай. Самая неверагодная гульня для барадатых мужикоў за 30. Animal Crossing. Так, згоден. Мне 26, але я уже адчуваю, як я ў 30 гуляю. Маленькі? Так.
все забываю про гэта. Так, давай да God of War. Канешне, ён атрымаў там крыху адзнак. Лайна на лапату. Ну так, але мне здаецца, што гэта, ведаеш, гэта проста капля у моры натхнення, неверагоднасці і ўсяго астатняга. Нават калі паглядзець некаторыя сайты, параўнаць агрэгатары з ацэнкамі, то, напрыклад, ёсць сайты, у якіх чамусьці усе эксклюзівы Xbox з вялікімі адзнакамі, а эксклюзівы PlayStation з нізкімі. Чамаданы заносяць. А ў другіх наадварот. Ну, і ты такі сядзіш, такі, ну, зразумела, Sony Boy... Усё ж такі хочацца нагадаць, што тут гэта ўсё твайго смака залежыць, так? І калі ты даже журналіст, які працуе ў гейм-выданні, то у цябе ёсць нейкія, ведаеш, такія інтарэсы, якія у цябе там, тебе падабаюцца Halo, напрыклад. І калі выходзіць новая Halo, конечно, вось гэта як, напрыклад, ці я б зараз працаваў у якім-небудзь палігоне, выйшла новая Зельда, і мне далі пісаць пра яе матэрыял. Ну, там, абзор які-небудзь. І, ну, вось ты просто зразумей, які я просто напишу абзор на Зельду, калі я фанат. Там, ну, мне здаецца, што вось у мяне зараз просто такі стан, што Nintendo можа мяне карміць лайном на лапаце, але калі... Сонікам новым. Але калі там будзе просто, ведаеш, Triforce і просто The Legend of Zelda, все, мне падабаецца. Мне ніякіх механік не патрэба. Якісьці сіні ёж, ну гэта новы облік Лінка, не ведаю. Ну так, новый скін. Зельда мутировала. Дарэчы, пра Nintendo і пра ўсё гэта астатняе. Цікавая навіна мне папалася, я яе яшчэ запосціў. Паліцыян з Канзаса пазбавіўся сваёй ліцэнзіі пасля спробы падмануць краму з карткамі Покемон. У чым была тэма? Паліцыян такі, ведаеш, што... Ну, хто можа цікавіцца покемонамі? Канешне, 34-гадовы лоб, які прыехаў у краму, дзе прадаюцца карткі, набраў сабе картак і вырашыў падмяніць цэннік, яго, канешне, на гэтым спаймалі, але 34-гадовы паліцыян набывае карткі. Для мяне гэта так ввогуле дзіўна, гэта... Дзіўна, што цябе столькі год, і ты вырашаеш рабіць такое лайно, што у цябе ёсць грошы, набудь ты гэтыя карты. Слухай, можа там эксклюзіў які-небудзь за 3 мільярды юаней, ці што там? Ну, у Канзасе. Ой. Для мяне дзіўны той факт, што ёсць крамы, дзе ты, ну, цэннік змяняеш, і ўсё, кошт на тавар змяняецца. Таму што ўжо даўным-давно па баркоду б'юць. Так, і я такі, а што? О, дарэчы, пра God of War і пра покемонаў. Выйшла ж новая частка покемонаў зараз. Так, і яна там адбывае, у іх там не вельмі неверагодная. Аркейн ці як ты яна? Я не памятаю. Не, Аркейн гэта ты, які выхадзіў год таму. А зараз выйшаў яшчэ, то яны на две гульні выдзеляць. Цікава тое, што за першыя 3 тыдні God of War Ragnarok разайшлася 5,7 мільёнаў копій. Але за гэты же момант покемоны разайшлись у 12. І наколькі гэта неверагодная франшыза, ці што, покемоны гэта самая папулярная франшыза, якая існуе зараз. То бок ніякія там 50 адценкаў шэрага, ці... Ну што я вспомнил? Нічого себе параўнанне. Сумеркі. Ад покемонаў к парнухе. Ну давай. Так. Ну, то бок там ніякі Марыо, ніякі нішто. Покемон у выглядзе фалусу. Я пагуляў. І прагуляў. Ну так. І вось цікава тое, што у мяне шмат знаёмых, якія фанацеюць па покемонам, якія набылі гэту частку. Я просто ўвогуле ў покемонах не гуляю. Не, я гуляю Pokemon Unite, таму што ён мне падабаецца на Nintendo Switch. Але я не гуляю класічныя гульні пра покемонаў. Мне здаецца, што ўсе людзі, якія фанацеюць па покемонам, яны ці ў Канзасе, ці ў Кітаі. Ну, в Японіі. І ў Японіі, так. Бо я раней так, але я быў такі малы. Ну, я гуляў у покемонах на геймбое. А я глядзеў на касетах. Ну, гэта таксама. А ведаеш, што яшчэ вось да покемонаў? Эшта атрымаў титул лепшага трэнера покемона. Так. За 25 гадоў. Скончылася эпоха, таму што... Колькі раз яго перамалёўвалі? Тыя, хто глядзеў серыял спачатку,
Ну, мне здаецца, што мала хто глядзеў яго спачатку і да канца. Але мне здаецца, што большасць з нас застала вось гэты неверагодны хайп пакемонаў, калі ён паказваўся па тэлебачанню. І я ведаю, што добра памятаю пра пакемонаў. Калісьці пакемонаў паказвалі на БТ1, калі памятаеш. І калі ты памятаеш... Ну, не, гэта быў не БТ1, гэта быў тое месца, дзе зараз знаходзіцца ОНТ. АНТ. Ну, гэта, типа, першы канал. Першы беларускі канал. І я вельмі добра памятаю, што як пачалася вось гэта канчатковая русіфікацызацыя, таму што я памятаю, што беларускі канал, дзе паказвалі, я памятаю, што там был Mortal Kombat на беларускай мове, я памятаю, што там был Totally Spice на беларускай мове, яны лакалізавалі. Яны лакалізавалі пра горца, яны мультфільм таксама лакалізавалі на беларускую мову. Я распавядаў, калі мы з табой размаўлялі, што іменно мультфільм «Горец» мяне навучыў слову «паляўнічы», таму што за імі нехта паляваў. Паляныца. Вось. Я вельмі добра памятаю, што калі пачыналіся пакемоны, яны бралі ўключэнне з ОРТ. І тады ён пачаў замяняць адразу, ён замяніўся на АРТ, а пасля гэтага быў пабудаваны АНТ, які быў па вобразу і падобію ўжо расійскага канала, і там было надта цалкам больш расійскай мовы. Я просто памятаю, што калі я... Мне здаецца, зараз ввогуле ў Беларусі толькі на якіх-небудзь рэгіянальных... Не, пачакай. Не, на рэгіяналкі ўсё вельмі сумна. Да. Таму што я працаваў на рэгіяналкі, і я тебе магу сказаць, што там з беларускай мовы засталіся толькі навіны рэгіёну. І больш нічога. Ну, там есть толькі тых, каго апытваюць на вуліцы. Там яшчэ ёсць пару аўтарскіх перадач, я ўжо не памятаю, як яны называюцца, але я памятаю, што была такая жанчына Света і са мной працавала, і яна, ёй там за 50, і яна вось такая, ведаеш, што б'ёць кулаком па сталу, і яна толькі па-беларуску. І дзеці ў яе толькі па-беларускай. Я памятаю, што яна вела перадачу пра... Ну, то яна была такая краяведчаская, слэш і гістарычная, пра Магілёў. І я вельмі добра памятаю, што вось зараз цікавая рэч, будзе у Германіі жыве хлопец Олег Лісоўскі. Ён таксама цалкам беларускамоўны, і чым ён цікавы. Ён ужо ў Германіі, мне здаецца, жыве год 20, калі што. Ён набывае розныя старыя здымкі Магілёва, негативы, якія ён знаходзіць на розных аукцыёнах і так далей, і робіць просто бескаштоўны музей беларускіх фотаздымкаў, ну, магілёўскіх фотаздымкаў. У Германіі. У Германіі. І ён на гэта вельмі моцна грошы выкладае, таму што ён там за 2000 еўра набываў здымак. І ён іх просто скануе і выкладывае, у яго ёсць група ВКонтакце. Якія ж у нас арэлі з пакемонаў на здымкі Магілёва Германіі. Слухай, просто вельмі цікава, калі вы цікавіцеся гісторыяй, калі вы там жылі ў Магілёве калі-небудзь, там просто вельмі шмат, і там можна знайсці Магілёў часу, калі гэта была Магілёўская губерня, і стаўку цара можна знайсці там, і у яго ёсць неверагодны альбом Магілёў у акупацыі, і там гэта здымкі... Альбом у сэнсе... Фотоальбом? Да. Ну, ВКонтакце ён зрабіў. Ён набываў здымкі Магілёва ў акупацыі, якія рабілі немцы, калі былі ў Магілёве. Таму што ў іх былі фотографы, якія здымалі... Ну, вось, мы кікаўскі падкаст, канешне, але крыху гісторыі вам. Малапаць. Ну, давай неяк пра пакемонаў зноў. А ведаеш, што немцы не маглі зрабіць? Яны не маглі пагуляць у Pokemon Go. А ты ведаеш, што мне абяцаў брат, калі ён мяне неяк паскардзіў, калі я быў малы? Ён мне паабяцаў аўтамат, як у Эша. А я такі, добра. А праз некалькі год я зразумеў, што у Эша не было аўтамата. А я так любіў пакемонаў. Я такі, ну, можа, там філерная серыя, якая была, я не ведаю. Ты ж тады разумеў, што такое філеры, так? Ведаеш, я як дзіцё, якому можна было падайсці, сказаць, у мяне дома усе часткі Assassin's Creed, нават Вальгал. Я такі, што гэта, што такое? Потым удаведаешся. О, ты упамянуў пра гэта. Давай пераскочым з навіны на навіну. Вальгала выйдзе ў Стиме.
і Valhalla, і Origins, і яшчэ шмат якіх Assassin's Creed, таму што Ubisoft некалькі год таму выйшла з Steam, і ім здавалася, што лепш яны будуць базавацца у Epic Games Store і ці ў сваіх крамах. У іх жа крамы такія зручныя. Ну, канешне. І вось гэта вельмі цікава, тое, што у распрацоўшчыкаў з'яўляецца разуменне таго, што без Steam яны зараз на платформе ПК нічога не могуць зрабіць. То бок ты же Epic Games Store, які б ён там мільярды даляраў не аддаваў бы распрацоўшчыкам гулень, яны ўсё ж такі па аўдыторыі не дасягаюць Steam. Ну, слухай, Steam нават, мне здаецца, 2 ці 3 дні таму пабіў рэкорд па адначасоваму онлайну. Там было, калі я не памыляюсь, 3,1 мільёна чалавек адначасова ў онлайне в Steam. Не, ну, канешне, калі параўноўваць... 31, прабачце. 31. Калі параўноўваць з якімі-небудзь сацыяльнымі сеткамі, там, з Інстаграмам якім-небудзь ці Тиктокам, 31 мільён юзераў, гэта вельмі мала. Ну, прабач мяне, Інстаграм... Але просто вы паразважайце на той конт, што гэта гульні, якія набываюць на платформе, і Steam з гэтага зарабляе. Таму што там той же Тикток, ён зарабляе з рэкламы, ён зарабляе з унутраных інтэграцый і так далей. То бок іх манетызацыйная мадэль, яна не такая у лоб, як у Steam, таму што ў Steam ты прыходзіш, ты набываеш гульню, Steam забірае сабе 30%, а мне здаецца меней. Жыве. Не, 30% яны забіраюць. 30? Мне падавалось, што у іх там ёсць сістэма так. Я памятаю, што гэта яшчэ быў момант, калі Epic Games Store яны панізілі падатак, адсотку, да. Так, адсотак падатку, і усе масава пайшлі ў Epic Games Store. Ну так, было такое. Ну і гэта ж было галоўнае, чаму Epic Games Store зазываў да сябе распрацоўшчыкаў, таму што яны менш падатак збіралі, і яны казалі пра тое, што паколькі падатак будзе менш, можна зрабіць гульню танней. І вось у гэтым пляне, але я не памятаю больш танных гульняў у Epic Games Store, яны каштуюць... Чым бесплатна? Не, яны каштуюць у full прайс усё ж такі. Ну, слухай, Epic Games Store выходзіць, мне здаецца, у яго вельмі вялікі онлайн закон таго, што яны вельмі часта раздаюць гульні. Бескаштоўна. Ну, так. І вельмі добрыя гульні. Напрыклад, зараз я ведаю, што ў снежні мусіць зноў якісь там 3 сакрэтныя гульні. І я памятаю, што 2 ці 3 гады таму яны раздавалі GTA 5. Вось. І я такі, вау, раздаваць GTA 5. Гэта круто. А яшчэ, што таркаецца гэтага Assassin's Creed, Valhalla таксама мусіць, ну, па слухам, па чуткам, мусіць з'явіцца ў геймпасе. Так. Але гэта Ubisoft вельмі любіць раздаваць свае гульні для геймпасу, таму што там розныя эмоцыі. Таму што ніхто не набывае. Не, ну чого, старыя Assassin's Creed, які... Ну, вось Assassin's Creed Unity. Ты будзеш зараз гуляць не бескаштоўна ў Assassin's Creed Unity. Ці буду я ввогуле гуляць у Assassin's Creed зараз? Ну, вось так... Не, ну, першы б я погуляў. Ведаеш, у які апошні Assassin's Creed я гуляў? Ці Brotherhood? Не, у першым. У першы, апошні? Да. Я апошні раз гуляў на ПК, у першы раз. У першы і апошні, так? Калі ён выхадзіў яшчэ. То бок гэта які 2007 год, мне здаецца. Слухай, я не памятаю. Я больш ніколі не гуляў у Assassin's Creed. Ну, я ўвогуле не ведаю, чаму людзі захапляюцца у Assassin's Creed, але... І ведаеш, тут устаўка з фільму «Офіс». Парку! Ну так. Я ведаў, чаму людзі захапляліся «Прынцам Персіі», таму што «Прынц Персіі» гэта маё дзяцінства. Экшон. Ну так, гэта экшон, гэта такое лёгкае кінцо. Мне здаецца, што Assassin's Creed гэта тое ж самае, але мне здаецца, што я проста вырас гэтага. Ну слухай, «Прынц Персіі», мне здаецца, ён крыху расшырыў рамкі дазволенага. Ну так, конечно. Сваімі ўсімі ўстаўкамі. Хаця, слухай, гэта зрабіў і God of War першы і другі. Таксама. Ну так, Assassin's Creed, ён быў такой крыху калькай на гэта ўсё. Ну так. Але слізанае так, каб увогуле ніхто да гэтага не прычапіўся. Не, а яно не то, што слізанае, яны проста за базіс узялі механіку, якая працавала. А на яе ўжо нанізалі нейкія тэмы. Таму што, калі паглядзець на гісторыю самого праекта, ну, вось сам сеттинг, ён же вельмі цікавы. То бок, ну, ты ведаеш, што там ёсць асасіны і ёсць гэтая...
Як их называют? Аль-Каида. Добра, есть ассасины, есть Аль-Каида. Ассасины воюют за Аль-Каидой, и... Слухай, я б такой погулял. Вось. І там же ёсць частка, якая адбываецца ў будучыні, а частка, якая адбываецца ў гістарычным сеттингу. Ну, ведаеш, што для мяне было ў першым Assassin's Creed, гэта было для мяне просто такое откровение, калі ты гуляеш у гульню, мяне вырываюць из Турцыі, так, і я пачынаю гуляць, я пачынаю як асасін лазіць по вентиляцыйнай сістэме, подслушивать разговоры и так далее. И гэта вельмі, конечно, цікавы момант і вельмі цікавая механіка сама по себе. Потому что для 2007 года яна аглядзелася ну просто неверагодна свежо. Так. Такого не было у «Принце Персии», конечно. Ну, слухай, «Принц Персии» — гэта лінейная гісторыя. Ну, конечно, да. Ну, такая яшчэ наш крыху экшоновая там ёсць. Ну, гэта не слэшер, конечно, але там ёсць вось такая тэма, што... Я зараз пытаюсь вспомніць, супраць каго асасіны. Я таксама не памятаю. Не масонаў. Крыжаносцы не. Ну, добра. Струкзамі. Здаецца, трэба, ведаеш, ад гэтых навін крыху адкрэсляцца і паразмаўляць крыху пра Твиттер, таму што Твиттер усе хароняць. За тыя 3 тыдні, што мы не выходзілі, што... Ілон Маск нарабіў дзелоў. Да, мы казалі, што Ілон Маск усё ж такі набыў Твиттер. Ён паставіў каманду распрацоўкі перад фактам, што Twitter гэта цяпер інжынерная кампанія, што будуць скарочаны усе менеджеры, ўсё робім роботаў, так. Зараз Twitter зволілі ад 4,5 до 5,5 тысячаў чалавек пазаштатных супрацоўнікаў. Ты ж бачыў гэтыя здымкі? Так. Дзе каманда Твиттеру до Ілона Маска і пасля. Вось, у Твиттары застаюцца тыя людзі, якія сядзяць на візе, і калі яны зволяцца, яны просто паедуць дадому, таму што яны не могуць. Шмат каму, калі вось сказалі, што мы цяпер інжынерная кампанія, звальняецесь, шмат хто не застаўся, шмат хто зволіўся. Мне здаецца, што зараз за тымі кадрамі, якія сышлі з Твиттеру, будзе просто хантинг, просто жудасна. Не гледзячы на тое, што зараз у індустрыі вельмі жорсткі крызіс, і што шмат якія кампаніі скарачаюць свой штат, Твиттер гэта робіць не праз тое, што зараз крызіс. Твиттер гэта робіць і хер ведае навошта. Потому что... А я памятаеш, у адным з выпускаў я табе казаў, што будзе цікава, калі Ілон Маск разблакуе Трампа. Ну, ён гэта зрабіў. І не толькі Трампа, яшчэ і Кані Уэста. Не, ну Кані Уэста то добра, то струк з ім. Але, ну, Трамп. Ну так. Я уже апытальнік запусціў сябе ў Твиттары, ці разблакаваць, ці не разблакаваць. Там 51% было за тое, што разблакаваць. Мне здаецца, што гэтыя людзі такія, разблакуй Трампа. Халера з ім. Па прыколу. Ну так. Што адбываецца яшчэ з Твиттером? Яны запусцілі сервіс з галачкамі з гэтымі, а пасля яго вырубілі, таму што... А яны яго адключылі? Яны яго зараз дапіліваюць, зараз такая сістэма аўтарызацыі. Звычайная блакітная галачка для проста звычайнага чалавека. Для розных супрацоўнікаў, якія працуюць з государствам, ну, з грамадзянствам, там, напрыклад, якія-небудзь прэс-секратары ці палітыкі, для іх ёсць шэрая галачка, а для кампаній, я не памятаю, якога на колера яшчэ адна галачка ёсць. То бок яны проста распладзілі вось гэтых верыфікацый, якія будуць. А для звычайнага юзера? Для звычайнага юзера просто блакітная галачка за 8 еўра ў месяц. Я вось толькі ради таго, каб рэдактаваць твіты набыў бы яе. Але я зараз... Я надае магчымасць рэдактаваць твіты, так. Але зараз я шмат часу сижу ў Мастадоне. Дарэчы, давай распавядзем пра гэта. Спадар Алексей Картыннік, а.к.а. Лекс, а.к.а. Цёмны лёс. Да. Зрабіў сервер беларускі на Мастадоне, і зараз толькі благодаря яму Мастадон лакалізуецца на беларускую мову. Зараз на гэтым сервере больш чым 300 чалавек, якія карыстаюцца Мастадоном. А мы, мабыць, уже больш за 500. Я не ведаю, я не бачыў статыстыку, ён яе выкладае калі-небудзь, і я калі бачыў, тады... Ці што, далучайцеся, што такое Мастадон? Мастадон гэта як Твиттер, але, ну, просто утульней. Уявіце сабе маленькі Твиттер толькі для беларусаў.
То бок там толькі асобны сервер, асобны сервер, які называецца vkl.world. Можна далучыцца да яго і прыходзіце к нам, і там вельмі цікава. Там нават уже прон ёсць. Не хачу хараніць Twitter, таму што Twitter гэта моя галоўная соцсетка. Мне таксама здаецца, што з ім усё будзе добра, але пачнуць ракеты запускаць. Не, мне здаецца, што яго просто, ведаеш, паштурхае ў розныя стороны, і Ілон Маск зволіць, канешне, усіх гэтых людзей, і Twitter чакаюць такі, недобрый час, але ўсё з ім будзе добра, таму што яны пачалі вырубаць сервісы розныя, маленькія сервісы, напрыклад, як пераклад твітаў, які не быў даступен. І яму кажа, што нельга вырубіць такі сервіс, каб ён не закрануў астатнія сервісы. Ён кажа, вырубай, но нас на гэта нам не трэба на гэта траціць грошы, і мы просто будзем далей там распрацоўваць. Вот што людзям трэба? Людзям трэба толькі пісаць твіты. Ілон Маск не разумее, што шмат хто перакладае твіты праз вось гэтую функцыю. Калі ён выключыць пераклад, як Максім Кац будзе разумець, што мы яму стрыкоў насоўваем, што мы яму прапануем. Так, будзеш цікава глядзець, канешне, на гэта, таму што не кожны дзень ты знойдзеш буйную кампанію, якую прыходзіць звар'яцелы чувак і просто пачынае яе штурхаць у сторону. Ведаеш, мне здаецца, калі ён такі зайшоў, ён з гэтым сваім агнемётам такі калі што, вось гэта можна паглядзець, што было б, напрыклад, што было б з Яндексам, калі б туды прыйшоў Жырыноўскі. Чувак увогуле не ведае, як працуе сацыяльная сетка. Слухай, ён же сам актыўна сидзеў у Твиттере. Так, конечно. Трамп таксама актыўна сидзеў у Твиттере, што яму трэба было набываць Твиттер. Але Трамп сказаў, што ён не будзе вяртацца ў Твиттер все роўна. І Трамп уже вярнуўся. Уже вярнуўся? Да, і у яго уже некалькі мільёнаў падписчикаў. Яму далі зрабіць новы аккаунт. Яму не стары аккаунт размарозілі, таму што его аккаунт канцэпткова выдалілі. Але новы аккаунт у Трампа ўсё ж такі есть. Я просто памятаю ту гісторыю, што там чуть ли ставкі не ставілі на тое, які першы твіт будзе ў Трампа. Так. I'm back, bitches. Я б не здзівіўся нават. Так. Цікава, што будзе далей, таму што там 4,5-5,5 тысяч чалавек усё ж таки зволілі. Некаторым прапанавалі вярнуцца ў Twitter і Маск, напрыклад. Там ёсць нейкія інжынеры, і ім же убралі удалёнку, ім же толькі офіс і так далей. А калі зараз там вось кажа, што зараз існуе такая сістэма, што калі твой лід кажа, што ты вось вельмі ценны супрацоўнік, тады цябе дазваляюць застацца на удалёнке. Але вось зараз па Твіттеру мы прыблізна адчуваем, якія настроі ў Тэсле і як працуюць у Тэсле. Таму што вельмі шмат хто кажа, што Тэсла гэта галера, і што там трэба грысці, і што як чалавек, які вельмі шмат год працуе на ўдалёнке, магу сказаць, што ўдалёнка гэта вельмі зручна. І гэта дазваляе сваё жыццё строіць не вакол работы. Это дазваляе запускаць праекты, записываць падкасты і яшчэ шмат чаго. Цудоўна табе. Слухай, тут яшчэ у Disney траблы. Скарачэнне таксама? Так, канешне. Таму што яны збіраюцца правесці скарачэнне, прыпыніць набор новых супрацоўнікаў за выключэнне самых важных вакансій. Disney стала яшчэ адной чарговай буйной кампаніяй, якая праводзіць скарачэнне, таму што раней да гэтага скарачэння былі і у Netflixе, яны былі ў Warner Bros, у Discovery, і яшчэ ў шмат каго, хто займаецца стрымінгам рознага контенту. То бок, цікава, давай наступныя навіны паразмаўляем пра Netflix. Disney же кампанія, такая, не вельмі айтішная. Зараз вельмі цікава глядзець, каго яны скарачаюць, таму што яны скарачаюць маркетолагаў, яны скарачаюць камьюніці-менеджераў. То бок тыя, хто больш за ўсё працаваў над тым, каб камьюніці жыло у Марвела якога-небудзь. Вось што, а гэты крызіс, мне здаецца, Disney ніяк не закране. Слухай, Disney настолькі буйная кампанія, што мне здаецца, ім пабую, калі яны скарацяць там некалькі аддзелаў. Добра, у нас... Вы спецэфекты ў апошнім Стрэнджы бачылі? Спецэфекты яшчэ больш-менш добра, сцэнар апошняга Тора. Так. Мне здаецца, што гэта не праз крызіс.
Ну так, просто крызіс гэта Тайка Вайтіці такі крызіс і ідэй у самой Disney, таму што яны вельмі шмат год займаюцца самакапіяваннем, і просто калі ты яны выпускалі мультфільмы, яны капіявалі собственныя мультфільмы. Потым яны адчынілі для сябе, што можна рабіць сіквелы для мультфільмаў. Калі ты памятаеш 2000-е, там пачаліся розныя Ліла і Сціч 2, Мулан 2, Болта 2 і яшчэ шмат чаго 2, што ніяк не стрэльнула і не прынесла. Потым Disney прыйшлі ў фільмы, у іх атрымалася добра, яны пачалі самакапіявацца ў фільмах. То бок там Мсціўцы 2, гэта просто... Ну, вось, мне здаецца, што Мсціўцы 2 гэта самая такая самый лайняны фільм з усіх Мсціўцаў, таму што там вельмі не хапае нармальных ідэй. І там ты же там з прыходам Кевіна Файкі, я не ведаю, што ён зараз будзе рабіць, таму што паглядзі на Андар, які, ну, сумны. Ну, слухай, гледзячы па твітару, мне здаецца, што ён чымсьці скончыўся добрым. Не, ён нават той же Лекс, ён пісаў, скончыўся добра, але просто у тым пляне, што серыял вельмі шмат задоўга раскачваецца, ён вельмі расцягнуты. Слухай, там есть беларуская бібліятэка. Ну там есть беларуская бібліятэка. Але ну гэты серыял не без праблемаў. Не, слухай, назови мне хоць адзін серыял, які... Не, ну... Месяцовы рыцар, без праблемаў серыял. Ну, так. Локі, без праблемаў серыял. Ну, так. То бок... Пытань нема больш. Не, мне просто здаецца, што Disney, калі заходзіць на вось новы віток якой-небудзь творчасці, ну, то бок там серыялы, мультсерыялы і так далее. Першыя спробы у іх добрыя, але потым яны просто пачынаюць займацца самакапіраваннем, і пасля гэтага, канешне, гэта ўсё неверагодна жудасна атрымліваецца. І зараз мы бачым Тора новага, які просто... КВН аддыхае. Ну, так. Ну, слухай, яно ж увесь час так. Калі памятаеш, было такое меркаванне нават тое, што сіквелы, прыквелы і так далей у фільмаў гэта, ну, гэта лепш не рабіць гэтага. Вось. Напрыклад, у гейм-індустрыі такога не шмат. Першае, што мне ў голову праходзіць, гэта Диско Элізіум. Таму што гульцоў просто лишылі права на сіквел, таму што кампанію аджалі, і зараз будзе буйны суд наконт усяго гэтага. І просто вось у гэтым пляне гульцоў аднялі сіквел, і мне здаецца, што вось гэта той момант, калі гэта дрэнна. Таму што другая частка магла стаць, ведаеш, як Neverwinter Nights 2, якая ўвогуле не сумная, але гэта іншая гульня, у якую цікава гуляць. Кажучы пра фільмы і сіквелы, ну просто у... Ось назови мне добрыя сіквелы, акрамя «Уладара пярсцёнка», «Гаррі Поттера». Ну гэта не Disney. Ну гэта не Disney. І гэта іншыя... Не, ну слухай, гэта іншыя сусветы, ты просто бярэш тое, што там не так будуецца сіквельная серыя, таму што яны ўсё ж такі здымаюцца па кнігам. Да мне ж здаецца, што ёсць штосьці ў Disney, што выйшла добра ў сіквеле. Што-небудзь. Чалавек-павук. Ну там не сіквел, там трыквел. Ён был добры. Таму што ўсё ж такі новыя ідэі яны прыносяцца. Але вось сіквел Доктара Стрэнджа, ну, вар'яцтва. Ну так, вар'яцтва. У мульцісусвеце вар'яцтва. Так. Не знаю. Вось я не ведаю, ці просто у іх жа бізнес-мадэль, яна пабудавана на сіквелах. І там канвееры, як не круці, так яны ўсё ж таки будуюць гэтыя канвееры. І вось давай зараз пра Netflix, таму што Netflix, не гледзячы на тое, што яна скараціла шмат супрацоўнікаў, яна зноў іх набірае. Яна набірае іх, таму што яны хацяць будаваць некую трыпл-А гульню, і Netflix ўсё ж таки будзе пытацца стаць геймінгавай кампаніяй, якая будзе распрацоўваць гульні. І цікава, канешне, тое, што яны гэта робяць просто на фоне крызіса у жанры, крызіса ў сваёй кампаніі, таму што давай просто паразмаўляем з табой пра апошнія серыялы Netflix. Ну вось апошні добры быў 1899. Дзіўныя справы. Дзіўная справа 1899, кажуць, таксама добры серыял. Я не глядзеў. А потым яшчэ, я не памятаю, ці Netflix гэта Адамс пра дачку іх. Я не ведаю, пра што ты. Ну, ведаеш, «Сямейка Адамс». Так. Вось. І выйшаў серыял пра дачку, Венді.
Вось Венді серыял таксама кажуць вельмі добры. Ну слухай, ён добры за конт таго, што яго паставіў Тім Бёртон. А цяпер давай будзем вспамінаць кожнае лайно, якое робіць Netflix, потому што на адзін добры серыял у іх ёсць 30 таго, што яны... Праблема ў том, што я ввогуле з лайняных серыялаў Netflix я гляджу просто адзнакі такі зразумела. Ну я ўжо калісьці казаў гэты тэзіс, гэта фільмасадзяржачы прадукт. Так. Ці серыялы садзяржачы прадукт. Таму што для мяне яны ж зараз больш арыентаваны не на серыялы, а на фільмы. Я вось не помню, калі ў апошні раз я включаў увогуле я скасаваў падпіску Netflix. Таму што я не бачу ніякага сэнса за яе плаціць. І я памятаю, ты кажаш, што яны здымаюць фільмы, я не памятаю добрых фільмаў. Я памятаю, апошні добры фільм быў «Не глядзіце ўверх». Не ведаю, я нічога не чакаю ад Netflix у тым пляне, што яны будуць будаваць нейкі геймінгавы праект. Это тое ж самае, што чакаць гульні ад Амазона, якія выходзяць. Ты памятаеш, што ў іх выйшла New World MMO, якую усе вельмі хвалілі, а потым вызначылася, што ў ёй проста нечага рабіць і што контент туды не падвозяць і што насамрэч контента там не так шмат. Ну, конечно. Слухай, гэта быў такі, наверное, галоўны канкурэнт для Guild Wars 2, мне здаецца. Таму што Guild Wars 2 гэта вось адзіная такая ММОха, якая жыве зараз і добра сябе адчувае на фоне World of Warcraft і іншых канкурэнтаў. Ну, канешне, чакаць гэтыя праекты ад Netflix, ну, мне здаецца, што яны проста паспрабуюць пабудаваць свой Stranger Things. Гэта тое, што калісьці зрабіла не Bethesda, а BioWare. Таму што BioWare шмат часу распрацоўвала гульні па Dungeons & Dragons, розныя Neverwinter Nights, па Зорных войнах у іх былі гульні. І яны прыйшлі к таму, што ім трэба зрабіць сваю собственную касмооперу, і яны зрабілі Mass Effect. І вось, канешне, у BioWare тады атрымалась, таму што тады не было такога жорсткага крызісу ідэй. Таму што было адчуванне, што ідэі лётаюць у паветры. Там было больш тое, што гэта цікавы сусвет быў. Ну, напрыклад, той же Mass Effect, ну, это цуд. І тое, што такіх гульň было не вельмі шмат. Я, дарэчы, пагуляў Mass Effect зараз, таму што мне было нічога... Да, я спампаваў рэмастер Mass Effect. Не, рэмастер усіх Mass Effect'аў. І першае, ці што я не гуляў у Mass Effect. Я гуляў у Dragon Age, мне ён вельмі падабаецца, мне больш фэнтэзійныя міры падабаюцца. Вось зараз в мяне паляцяць лайно, ведаеш. Я зараз заўважыў, што ён вельмі недобра састарыўся, таму што я зараз гляджу на Mass Effect, я пагуляў яго 10 гадзіну, і мне ўвогуле не цікава, таму што гэта ўсё ж такі гульня, якая засталася 10 у 2009. Ну, гэта гульня свайго часу. Ну так, гэта вельмі неверагодна і добрая гульня свайго часу, і сюжэт там зараз глядзіцца ўсё яшчэ добра, але па механікам, я кажу зараз пра першы Mass Effect, таму што я ведаю, што ў другім Mass Effect'це ўсё больш лепей. Больш лепей. Ну, увогуле лепей з гэтым усім, таму што там і шутэрную састаўляючую паправілі, і квесты паправілі, і інтэрфейс паправілі, і гісторыю пашырылі, так. Але першы Mass Effect, ён глядзіцца зараз, ну, ведаеш, як серыял, які недобра састарыўся. Вось ёсць такія серыялы, як, напрыклад, «Сабры» ці «Як я сустрэціў вашу маму», дзе ты глядзіш, і час увогуле іх ніяк не закранае. Гэта серыял сваёй эпохі, але вось ён з сабой частку гэтай эпохі несе. Вось гэтага няма ў Mass Effect. Ён не несе частку эпохі. І ты глядзіш на яго як на добры сайфай, але я не разумею, навошта мне гэта добры сайфай, калі ёсць Halo Infinite зараз. Ну, канешне, я параўноўваю струк з пальцам, канешне, але, ну, там ёсць зараз тэхналагічныя сусветы, у якія можна пагуляць, якія заменяць цябе Mass Effect. Ну, зараз яшчэ і выйдзе ад Bethesda Starfield. Нічога не чакаю ад Netflix. Увогуле ні серыялаў не чакаю. Мне цікава, што яны зробяць, бо ось, напрыклад, калі яны зробяць якую-нибудь AAA гульню па Stranger Things, чаму бы і не? Мне здаецца, гэта будзе штосьці падобнае на новага Гаррі Поттера, які вось яшчэ не выйшаў. Але вось мне таксама здаецца, што гэта будзе RPG, а трэцяй асобы гэта будзе вось... А Гаррі Поттер будзеш набываць?
Я Не просто ведаю. буду. Я буду. Я не набывать. ведаю. Я не захапляюсь со светом Гарри Поттера. Я пачакаю, мне здаецца, месяц. Ну так, я вось Пакуль тоже. там Я патч пачакаю, першага дня, я ўсё пачакаю гэта месяц, лайно. пагляджу адзнакі і ну я не буду чакаць ніякіх знічак, але я хачу сабе набыць усё ж таки Гарри Поттера, просто паглядзець, таму што я не вельмі захапляюсь кнігамі і не вельмі захапляюсь фільмамі, але там сусвет мне больш-менш падабаецца, мне не хватае нейкай такой фантазійнай гульні, якая ёсць. Ставь вжух, таму што арганізатары The Game Awards прадставілі намінантаў гэтага года. Цырымонія ўзагароджання пройдзе 8 снежня. Лідарам па колькасці намінацый стала хто? Правільна, God of War года, таму што гэта God of War Ragnarok, якая прэтэндуе адразу на 10 намінацыяў. Но глядзі, слухай, я б хацеў бы абмеркаваць толькі одну намінацыю, гэта гульня года. Ну, мне здаецца, што астатняе просто не цікава Ну, там, абмяркоўваць. так. Хто у нас у гульне года? Стрэй. Ну, адразу міма. Xenoblade Chronic 3. Таксама адразу міма. Black Tail і Requiem. Мы на апошнім падкасці з табой размовляли. Так. Или ці не на апошнім падкасці? Апошні падкаст быў з абсентам. Правда, апошні падкаст тады. Elden Ring. Адна з тых, хто дастоин. Ці што? Так. Потым вельмі цудоўная гульня. Новы Horizon. Вось ведаеш, што пра новы Horizon? Мне здаецца, увогуле прайшоў 10 міма. Таму Так, што... гэта ўвогуле не яго год. Гэта... Ну так, мне здаецца, што ніхто не заўважыў, што выхадзіў Horizon, Так. акрамя тых, хто яго набыў. Так. Таму што неверагоднага хайпа не было. І God of War Ragnarok. Ну, God of І War вось мне здаецца, што будзе... Вот, давай я зараз павангую. У гэтым годзе будзе God of War года, а ў наступным годзе будзе Zelda года. Мне здаецца, што будзе Elden Ring. Думаеш? Так. Ну, мабыць, ці што Elden Ring больш за ўсіх дастойна таго, так. каб быць у гульнёй года. Цалкам згоден. Тут нават абмяркоўваць няма чаго. Ну так. Так, з'явіўся God of War. Ну, слухай, ад кожнага эксклюзіва Sony усева 5 усю галасіну. Ну так. Ну. Будь то Uncharted, будь... Я акрамя новага Horizon Forbidden West. Таму што ён... Дзе ён? Я вось нават не разумею, як першы God of War узяў намінацыю гульні года ў 2018 году у том жа годзе, калі выйшаў RDR 2. Ну, ось так. І гэта для мяне вельмі дзіўна, бо, ну, не. Мабыць, Sony заносіць чемаданы? Мабыць, бо ведаем, гісторыя ёсць такая у іх. Ну, я не пра ніякую гісторыю не ведаю. Прасочваецца за Call of Duty гэтая гісторыя, тое, што яны плацяць, каб яна не выходзіла ў геймпасе. Ты пра гэта, так. Ёсць такое. Вось, аб гэтым кажуць, але Sony кажуць, што у нас там ёсць гэта далей так. навіны пра гэта. Так. Паразмаўляем. Вось. 14 снежня выходзіць абнаўленне на Ведьмар 3. Гэта будзе абнаўленне, якое нясе ў сябе Next Gen. Таксама... Але зусім не. Ці што? Акрамя гэтага там новая збруя, вось, новыя квесты, але не шмат, як я зразумеў, там іх прям... Там квесты, якія сувязаны з серыялам. Так. Ага. Яны вось нешта такое. І зброя там. І зброя з серыяла. Так. Усе бачылі гэтыя машонкі бегаючыя. Ну так. Это такая масакра. Вось, і людзі пішуць. Увесь час мне спадабалось, што нам нават у каментарах пісалі, што і гэта яны рабілі 2 гады. Вось гэта? Так? Не, ну там же так якая тэма? Ремастер рабіла Saber Interactive, з якой разарвалі ўсе адносіны, калі пачалася вайна. А потым перайшлі... І потым яны перайшлі да новага распрацоўшчыка, які дарабліваў гэта. Не, ну што, яны там дабавілі падтрымку DLSS, напрыклад. Там тэкстуркі крыху аднавілі. Мяне гэта вельмі здзіўляе, ну, мяне здзіўляе гэтыя усе прад'явы, таму што яно бескаштоўнае, бесплатна. Ну так. Ну, якая вам розніца? Ну, ёсць у вас Ведьмар, ну вось будзе яшчэ лепш. Ну вось, калі пралеціць мне на кансоль, я быў, мабыць, я не ведаю, ці прайду яго нанова, таму што я зараз крыху пагуліваю Ведьмара, ну, зусім крыху. Ну, я заўважу. Ну так. І, ну, калі пралеціць адно, мне здаецца, што там нічога не зменіцца. Візуальна ўсё будзе тое ж самае. Генры Кавіл замест гэтага. Таго Геральта. Так, пагуляў быў такога. Не. Мне ўвогуле Генры Кавіл як Геральт не падабаецца, таму што вельмі не аўтэнтычна. 100-й раз.
Гэта ніяк Так. не мае дачынення да нынешняга ведьмара. Так, Я разумею. ведаеш, Гэта просто калі не- глядзець, не гэта ты сусвет. увесь час паўтараць сабе гэта. Не, так, конечно, я разумею. Но ведаеш, што не магу я так, калі вось з маімі сусветамі, якія мне падабаюць. Не вельмі падабаюцца кнігі ведьмара. Зараз Вільню Дзюну вторую запорыць. Да, і ўвогуле. І ты будзе. ўвогуле звар'яцееш. Так. Ці што, слухайце падкаст першы літаратурны, мы там вельмі добра распавядалі пра выдму. Мне вельмі зацікавіла Гіперіон. О, вельмі раю. Вось, ён мяне зацікавіў, я такі, трэба будзе знайсці час. Ведаеш, што Гіперіон гэта такі мас-эфект сярод кніг. Таму што гэта таксама касмаопера. Вось калі ты чытаеш якога-небудзь Айзека Азімова ці іншае, такую навуковую фантастыку, гэта ўсё ж такі, па-першае, гэта навуковая фантастыка. Гіперіон гэта, па-першае, касмаопера. То бок вось навуковая і фантастыка там стаіць, конечно, дзесьці побач, але дзесьці побач, гэта не галоўна. І там вось неверагодна, першая кніга, яна ж напісана як Біблія, такімі же расповедамі. І увогуле раю, калі ёсць час, пачытай Гіперіон. Першыя две кнігі гэта просто вау, другія две кнігі таксама вау, але вау з іншага боку. І там, ці што там не так... яшчэ Дзюну выдма зацікавіла. Выдма, да. Я ведаю, што яна існуе, але каб ось ваш першы літаратурны, ён крыху падштурхівае мяне пачаць чытаць. Ой, дарэчы, даўно не было выпуска з-за таго, што ў мяне такія падзеі ў жыцці былі. Мне здаецца, што хутка трэба зрабіць першы літаратурны пра коміксы і распавесці пра тое, што такое графічныя раманы і чаму іх трэба любіць. Слухай, тут Філ Спенсер прыйшоў... Старфілд. Так. Філ Спенсер прыйшоў у падкаст адзін паразмаўляць пра тое, што зараз адбываецца са Старфілдам. Не толькі са Старфілдам, увогуле з Майкрасофтам. І ён такі: Майкрасофт вельмі маленькі, пляк-пляк, Sony нас прышчымляе, пляк-пляк. Вельмі маленькі. Так, вельмі маленькая студія Майкрасофт зараз абвесціла аб тым, што у іх ёсць сумны вопыт па выпуску гульняў занадта рана, па гэтаму Старфілд адклалі на год. І добра, канешне, але мы памятаем, якія гульні выпускае Bethesda, і там увогуле аптымізацыя ніколі не было. Да, там тыя багі, якія былі ў Скайрыме на момант запуску, яны засталіся вось па сей час. Я ж табе распавядаў, што ў Starfield нават зараз робяць гэтыя моды, якія выпраўляюць нейкія памылкі, якія на дадзены момант ёсць у гульне. Так з гульнямі Bethesda было заўсёды, ведаеш, таму што заўсёды была гульня Bethesda, у якую ўсе першы час гуляюць, калі патчы яшчэ моды не паявіліся, а потым усе гуляюць моды. Таму што зараз я да сіх мне YouTube рэкамендую якія-небудзь раіць відео, дзе хто-небудзь панаўстанавліваў сабе модаў для там лепшая зборка Скайрыма 2022 і ўсё іншае. І я такі, можна кожны год камусьці не наскучыў Скайрым. Просто я не ведаю, што трэба зрабіць, каб мяне вернуць у гэты сусвет. Таму што вось ты хочаш зараз пагуляць у Скайрым? Не. Таму што я ўжо столькі год нагуляўся, што я вот ведаеш, во што б я пагуляў? Я пагуляў у рэмайстера Абливіона. Можа быць, так. Ці што ёсць у геймпасе? Абливіон, так, я ведаю. Але у мяне зараз увесь час з гульні аднімае RDR. Вось. Я такі, гэта неверагодна, гэта цудоўна. Адразу некалькі навін па Blizzard. Па-першае, яны выпусцілі кінематаграфічны трэйлер Dragonflight, які выходзіць сёння 28 лістапада, ці што? 28 лістапада. І гледзячы на яго, мне здалося, што яны проста выпусцілі такую, ведаеш, бальшы парк атракцыён для гульцоў, там, дзе ёсць драконы, там няма ніякага такога неверагоднага злыдня, які там штосьці будзе рабіць. Яны просто такі: у нас ёсць драконы, яны ўмеюць летаць, летайце. Там же ты можаш летаць на драконе драконам. Яны не тое, што яны могуць летаць, яны там не летаюць, а параць.
типа ну так хутчэйшы. і гэта да, уже нават збіраюць петыцыі, каб Blizzard зрабіла так, каб чаму дракон не можа летаць. Ну так і чаму яго кулдаун на парэнне ну. у істоты, у якой крылы. А ведаеш чаму? Таму што так было ў Guild Wars 2. Так а чаму друіды могуць любы час ператварацца ў птушку і лецець? Ну ось так. Гэта так дзіўна. Увогуле не зацікаўлены World of Warcraft актуалам, таму што у мяне былі мыслі пагуляць у класіку, але я іх быстро адкінуў, таму што няма паці, з кім гэта рабіць. Я вось просто для сябе вырашыў, што для мяне Blizzard больш не існуе як кампанія, якая выпускае ММО. Ну слухай, яны вельмі, скажем так, абасраліся за Overwatch 2. Ну, вельмі, конечно. Таму што тым, у каго апошнія увогуле гульні Blizzard і ўсё гэта сплошное абсёра, акрамя рэмастера другой Diablo. Мы не ведаем, якая будзе новая Diablo. Ну так. Бо пакуль што ніякіх такіх дрэнных чутак пра яе няма. Таксама Blizzard скончыла свае стасункі з Кітаем, можна так сказаць. Не тое, што з Кітаем, з NetEase. Ты ведаеш, што ў іх была цікавая такая тэма, што адразу ж не NetEase прадстаўляла інтарэсы Blizzard у Кітаі, а была іншая кампанія, якая прадастаўляла сервер, ну, запускала серверы для World of Warcraft і так далей. І калі там была вельмі лайняная лакалізацыя, гэты сервакі заўсёды падалі, і Blizzard вырашылі сайсці да гэтай кампаніі. І тады гэта кампанія на аснове World of Warcraft стварыла сваю асобную гульню. І яны там судзіліся з імі, і там чаго толькі не было. Мне здаецца, у той час кожнае ММО было падобна на World of Warcraft. Не, яны ўзялі, ведаеш, што яны ўзялі пірацкі сервер World of Warcraft, перарабілі яго і запусцілі там World of Warcraft. World of Warcraft. Да. Вось, і гэта вырашылось толькі з супрацоўніцтвам з NetEase, і толькі дзякуючы за добрую працу сервераў, трэба сказаць NetEase. І зараз яны, конечно, сходзяць, і ўсе гульцы пабежалі на тайванскія серверы. І там такая масакра пачалась. Дай боже. Мне вельмі падабаецца в этой навіне, што Blizzard адразу сказала, што гэта ніяк не паўплывае на Diablo Immortal. То бок данацікі ў Diablo Immortal ўсё яшчэ можаце несці. Яшчэ могуць прыйсці з Кітая. Цудоўна. Ну, слухай, Blizzard, яна прытварылася ў кантору дупалазаў. І ўжо вельмі доўгі час яна гэта падтрымлівае. Нават калі браць у рахунак апошні Battle Pass у Overwatch, ну гэта нейкае лайно. Я не бачыў, які был там Battle Pass. Я могу сказаць, які Battle Pass зараз вельмі моцны у Halo Infinite. Таму што там вельмі... Ну, я не ведаю, што яны там з сабой робяць, але нынешнія Battle Pass'ы даюць тебе магчымасць не данаціць увогуле. Ну а там вось прям трэба тысячы задонатіць. Цікава. Мне больш... Яны же анансавалі... Ведаеш што? Самае цікавае тое, што яны ж абяцалі, што Overwatch 2 гэта будзе ў першую частку, гэта сінглплеер, там дзе гісторыя, ўсё гэта распавядаецца, а яны па факту перазапусцілі першы Overwatch, таксама онлайн, таксама матчы, ўсё, а сінглплееру пакуль што няма. Вось я толькі хацеў пра гэта сказаць, таму што яны анансавалі гэта як PvE, і што там увогуле же Overwatch з'яўляўся як Project Titan, і гэта должна была быть асобная ММО там слэш-лутер-шутер, якая вось як Destiny, напрыклад. І няма не сингла, няма PvE. І тое, што ёсць з PvE, гэта проста івенты, якія былі і ў першым Overwatch, то бок зараз першы Overwatch ад другога Overwatch адрозніваецца толькі тым, што другі Overwatch умоўна дармовы. Так. І мне вельмі цудоўна, што яны вырашылі зрабіць з гульцамі, якія набывалі па фул прайсу першы Overwatch. Яны ім проста далі першага персанажа, якога можна атрымаць у Battle Pass. Дзякуй. Вялікі дзякуй. 70 евро патрачаны не задарма. Ну так. Што я казаў, што рабіць мне, які траціў грошы на першы Overwatch? Атрымай першага персанажа. Дзякуй, вялікі. Добра. Што ты яшчэ хацеў, каб тебе грошы павернулі, а?
Ну так, хотелось бы. Струк тебе за каўнер, а не грош. Слушай, тут Квентин Тарантино планирует снять 8-эпизодный сериал для... Як ты думаешь, для кого? Квентин Тарантино, які поносит Netflix, які поносит Disney, які кричить про марвелалізацію. Ну, слухай, ён тут у яго бок, я не хочу бросать каменем, бо Квентин Тарантино гэта вельмі добры рэжысёр. Да, ніякіх каменяў не летіць. І ён казаў, што ён не мае нічога супраць гэтага, але з часам просто зоркамі становяцца выключна героі, якіх гуляюць акцёры, а не самі акцёры, як было пры ім. Ведаеш, я зразумеў, што з кіно атрымліваецца зараз прыблізна тое самае, што атрымлівала з коміксамі ў 60-х, калі любую альтэрнатыўныя коміксы выцесніла супергероіка. І дзесьці от 60-е па 70-е не выходзіла амаль што коміксаў не пра супергерояў. Мне здаецца, што гэта просто прыйшло, гэта ж важка прыйшла ў кінасусвет, і просто зараз у нас вось такі стан, і зараз трэба смірыцца з тым, што большая частка кіно, яна супергеройская. Так, я маю на ўвазе не нейкі артхаус, а именно... больш хранителей мы не ўбачым. Вось. Мы ўбачым нешта... мсціўцаў якіх-небудзь. Так. Гэта, канешне, сумна. І мне цікава, што зробіць Квентин Тарантино. Ён прасоўвае гэты серыял у рамках сваёй кнігі, якая называецца Cinema Speculation. І ён даў інтэрв'ю Variety, і ён там сказаў, што он збіраецца вярнуцца на тэлебачанне. Пакуль ён не сказаў, праз які сервіс, ці будзе гэта Netflix, ці будзе гэта HBO Max, ці нешта яшчэ іншае, але гэта некая сетка будзе, для якой ён здыме серыял. Мне цікава, што зробіць Квентин Тарантино. Мне здаецца, гэта будзе HBO Max. Мне таксама чамусьці здаецца, што гэта HBO Max. Гэта ось яго сцезя такая. Таму што ён вельмі шмат паносіў Netflix, і было б дзіўна, калі б піар-служба Netflix з ім усё ж такі дамовілася. Цікава, што зробіць Тарантино, таму што Тарантино гэта незвычайны рэжысёр. Такіх рэжысёраў, як Тарантино, іх не шмат. І даже ты уяві, колькі трэба было б страціць грошай Netflixу, каб просто одну сцэну забойства ад Тарантино зняць. Ты бачыў, колькі крові. Ці яго дыялогі. Так. Ці аднолькавыя маркі цыгарэт, якія там много прыколаў, мне здаецца. Я вось толькі праз гэта хачу паглядзець гэты серыял, таму што калі Тарантино выпускае кіно, я іду ў кіно. Амаль што на паследнім кіно, якім я быў ад Тарантино, гэта быў Джанго Асвабаждзённы. Гэта было шмат гадоў таму. Я яго пераглядаў раза 3, мне здаецца. Я таксама яго пераглядаў. Я пасля гэтага дома глядзеў яго фільмы, таму што там рэлакацыя, ўсё такое, і зараз ты ж ведаеш, што нельга пайти просто так у кіно і паглядзець які-небудзь фільм, таму што мы ў Літве. Тут праблема лакалізацыі, літоўскую мову мы не ведаем, а субтытры толькі літоўскія. Тут высветлілася, што Google заносіць мільёны $, а навошта? А каб другія гульнявыя студыі, ввогуле студыі, не адчынялі свае крамы праграм. Кажуць, што яны заносілі ў Epic Game Store, у якога ёсць свая крама. Не, тут маецца на ўвазе тое, што Epic Game Store у іх ёсць Fortnite, якой можа распастраняцца праз Epic Launcher на тэлефонах. У Riot Games ёсць Mobile Legends, як он там называецца, я не памятаю. Ты выключна кажаш пра мабільныя? Так, пра мабільны напрамак. Я просто не чытаў саму стаццю Блумберга на гэты конт, я толькі там краткую выжымку. Тое ж самае. І, цікава, канешне, цікава тое, што ёсць, напрыклад, зараз, калі ты набываеш любы тэлефон у Беларусі, напрыклад, які-небудзь Xiaomi, Huawei і так далей, у цябе ўжо ёсць крама, але не ад Гугла. У тебя есть китайская крама. Таму што яны забаранілі. Гэта, мне здаецца, што гэта на тэлефонах Huawei. Зараз такая тэма, што ў іх няма... На Huawei, на Xiaomi, на ўсім. Добра. Усё ж такі амаль што ўвесь свет карыстаецца сервісамі Гугла на Андроідзе. Канешне, людзі не разумеюць таго, колькі прыносяць крамы Гугла і App Store. І Apple. Таму што вось, напрыклад, адна выручка App Store больш у некалькі дзесяткаў разоў, чым Spotify. Слухай, ты параўноўваеш музычны сервіс з... Я параўноўваю кампанію цэлую з крамай.
Ну там напрыклад тады просто глядзі продаж AirPods больш чым Spotify напрыклад таксама мы просто забываем про тое колькі зарабляюць з сваіх крам Google та Apple. Таму што 30% камісія якая існуе яна канешне зараз вельмі шмат 30% у двух крамах. Да. Мне здавалось, что у App Store там крыху больше. Не-не-не, у App Store таксама 30%. Просто з Гуглом можна дамовіцца, што гэта адсотка будзе менш, калі ты вельмі буйная кампанія. Але з некаторага часу таксама так можна і з Apple. Калі ты памятаеш, то калі ты пампуеш Spotify на телефон, то ты подпіску афармляеш праз сайт, а не праз прыладу на мабіле. Ну, канешне, Google будзе заносіць мільярдаў даляраў, каб буйныя кампаніі па-першае не адчынялі свае крамы, па-другое не сыходзілі з... Таму што быў жа момант, калі Fortnite, ну і да сіх можна спампаваць з АПК-шку з афіцыйнага сайту і усталяваць гэта просто не праз Google. Ну, так. Цікава, канешне, цікава. І цікава тое, што у цябе ж не дапампоўваюцца дадаткі, якія выходзяць для таго ж Fortnite. Цябе кожны раз трэба спампоўваць новую АПК-шку, калі яна аднаўляецца. Хіба яно не ўнутры гульні? Не-не-не. Ну, там большие обновления, якія трэба перапампоўваць, а маленькія обновления, там рэбалансы, ты іх дапампоўваеш праз кліент. Цікава, што яны будуць рабіць, калі якой-небудзь Genshin Impact вырашыць сысці з іх крамы. Ой, слухай, Genshin Impact, нават калі возвращацца ў той же Golden Joystick, то Genshin Impact заняў першае месца среди гульні, якія да сіх гуляюць. Да, он так я ведаю, тому што яна же побіла Riot Games з іх League of Legends, тому што зараз Genshin Impact гэта самая папулярная гульня ў сусвеце, якая існуе. Яна ж побіла і Fortnite. Гуляў да таго, як стала мейнстрімам. Не, я ніколі не гуляў у Genshin і... Ну, слухай, калі табе падабаецца Zelda, мне здаецца, табе не спадабаецца Genshin, бо ты ўжо усе гэтыя механікі ведаеш і бачыў. Ну так, здаецца так. Ну што, прыйшоў гэты час паразмаўляць усё ж такі, таму што Джеймс Кэмерон выпусціў фінальны трэйлер Аватара другога. І каб адбіцца ў міровым пракаце, яму трэба зарабіць больш чым 2 мільярды даляраў. 2 мільярды у нынешні час. У нынешні час. На Аватары. Першы Аватар быў фільмам, які быў фільмам атракцыёнам. Таму што ён для свайго часу быў просто неверагодны. Ну так, таму што тады мы зразумелі, што такое 3D кінотэатр. Таму што тады гэта бы заглядзелася ўсё ж такі неверагодна. Зараз ты, ну добра, ты прыйдзеш у IMAX, паглядзіш на яшчэ адзін мультфільм, які зарабілі. Мне здаецца, што фільм чакае жудасны правал. Ну, калі яны, канешне, не зробяць там вельмі неверагодны сюжэт і калі гэта будзе вельмі добра. Я просто баюся таго, што гэта будзе праследаваць тое, што гэта сіквел усё ж такі. І ведаеш, гэта будзе як у таго ж Диснея, які не можа зняць добры сіквел. Мне здаецца, што ён акупіцца, таму што просто ведаеш, ну, таму што гэта Аватар. Усе памятаюць, які быў першы Аватар, і все чакаюць чагосьці неверагоднага ад другога Аватара. Гэта ведаеш, як з фільмамі Marvel. Пасля вайны бясконцасці усе чакаюць ад кожнага фільма Marvel чагосьці такога ж так, чагосьці такога ж маштабнага. Але, ну, пакуль такога няма. Ну так. Ось, і мне здаецца, што тое ж самае будзе з Аватарам, што ўсе на хайпе, усе уважаюць, што вось будзе лепш, бо ён, ну, бо гэта каму? Джеймс Кэмерон. Гэта як пасля вайны бясконцасці усе пайшлі на мсціўцы фінал. Мабыць, і так. Ну, ведаеш што, ну, просто столькі год прайшло з першага Аватара. Для мяне Аватар гэта ўвогуле не такое кіно, якое трэба пераглядваць. Таму што я яго паглядзеў адзін раз. Да, моя маці вельмі чакае. Я яго паглядзеў там адзін раз і потым яшчэ адзін раз маці, і мне ўжо другі раз было нецікава. Я паглядзеў на гэта як на атракцыён. Сюжэта неверагоднага там усё ж такі няма. Так, гэта просто звычайны фільм, так, які-небудзь Покахонтас. Гэта калі б Дисней выпускаў Аватар, я б вельмі зразумеў, таму што гэта вельмі дыснеўская гісторыя. Цікава, ці знойдзецца настолькі шмат людзей, якім будзе прикольна паглядзець другі Аватар. Мне здаецца, што яго нельга будзе глядзець у хатнім пракаце. Мне здаецца, што гэта фільм выключна будзе для ось IMAX-а
такое таксама по гуку по малюнку ўсё гэта будзе вось выключна для IMAX. Бо калі ты глядзіш, напрыклад, калі ты паглядзіш таго ж аватара, ці далека не будзем хадзіць, калі ты паглядзіш мсціцаў фінал у кінотэатры і калі ты яго паглядзіш дома, ну у цябе розныя ўражанні будуць. Ну слухай, мсціўца фіналу ўсё ж такі не дрэннае кіно, яго можна Я не кажу, што яно дрэннае, пераглядзець. Но мне здаецца, што Кэмерон хоча выехаць за счёт візуала. Ну можа, не, я упэўнены, што ён хоча выехаць за рахунак візуалу. Я вось на 200% упэўнены, што мне здаецца, што гэта будзе неверагодна прыгожае кіно, з неверагоднай праработкай лакацыі, з неверагоднай праработкай персанажаў. Але Horizon таксама неверагодна прыгожая гульня. Так, вось, мне здаецца, што яго чакае лёс Horizon. Так. Таму што, Horizon, ён адбіўся па грошам, але ён усё ж такі не стаў культавай гульнёй. Мне здаецца, што другой аватар не стане культавым фільмам такім, як першы. Таму што ўсё ж такі мы на тыя фільмы глядзелі як на атракцыён, і калі мы параўноўвалі, ён там пабіў Титанік, і пасля Титаніка у Титаніка, ведаеш, у яго ёсць неверагодны сюжэт. Ён неверагодна прыгожы, але Титанік ён і зараз вельмі добра глядзіцца. Калі што, Титанік таксама сняў Джеймс Кэмерон. І вось, мабыць, у яго ёсць чуйка на тое, каб здымаць вось такія маштабныя фільмы, але ж усё ж такі веры ў другі аватар у мяне няма. Першага аватару мяне не вызваў ніякіх такіх адчуванняў, што вау, гэта неверагодна, таму што таму што я глядзеў яго, ведаеш, першы раз дома на ноуце. Ну так. І я такі, добра. Я таксама аватара глядзеў дома на маніторы, і для мяне не было вау-эфекту. Я такі, прикольна. Але я ўжо той момант гуляў у кампутарнай гульні, для мяне неверагоднасці аватара. Вот для маёй мамы гэта было, напрыклад, неверагодна, калі яна паглядзела ў першы раз аватара, она такая, вау, гэта цудоўна. Такія, мама, мы гэта ўсё ж такі бачылі десяткі разоў. Ну што, TES-6. Калі-небудзь мы дачакаемся. Я памятаю просто. Пакуль ты не прыйшоў к этой навіне, я таксама памятаю, як яны на анонс так, просто нейкі горы, просто пролётка нібыта з дрону, і такія TES-6, і ты такі, клас, неверагодна, дзякуй вялікі. Што-небудзь яшчэ. Это, ведаеш, калі паказывалі новую Зельду, только-только ее показывали, у нее был маленечкий трейлер на 20 секунд. И тады уже был неверагодны хайп, калі ты просто бачыш лінк, і ўсё, цябе гэта хапае. Мне здаецца, што просто там замест надпісу TES-6 можна было там, не ведаю, прыязджайце ў Казахстан. Нічога б не змянілася, такі, куды мы едзем? Горы? Африка? Вітаем у Казахстане. Так. Ну давай к навіне. Ну так вось, TES-6, ён можа стаць эксклюзівам ПК та Xbox. Можа. Таму што яны выкупілі ўсё ж такі Zenimax Studio, і часткай Zenimax была Bethesda, і зараз яны усе гульні Bethesda зараз знаходзяцца ў геймпасе, і я ўпэўнены ў тым, што TES-6 будзе часткай геймпаса па падтрымкі геймпаса, і з першага дня TES-6 будзе даступен у геймпасе. Гэта будзе вельмі моцная плевуха. Але цікава, што будзе з геймпасам у 2026 годзе, бо гэтую дату называюць як дата выхаду гульні. Мне здаецца, што Microsoft вельмі, ведаеш, недобра паставіла не на тых людзей, таму што усе гульні, якія чакаюць ад Microsoft, больш за ўсё, яны выйдуць 10 там. Вот 10 у 2026. Калісьці, а пакуль геймпас хавайце. Да, а пакуль хавайце геймпас, і вось я не ведаю, як ты, я захожу ў геймпас, і мне там просто не во што гуляць. Нічога, што я спампаваў з геймпаса, я нічога не гуляў. Ну вось я только Crusader Kings зараз пагуліваю, таму што мне хочацца я вось соскучыўся па стратэгіям. Мне гэта цікава. Слухай, я бы Імперію Арх перагуляў. Ну вось, і дзіўна яшчэ тое, што яны называюць, Microsoft піша, што гэта гульня сярэдняга памеру. Ну, здаецца, тут кажуць пра памер адкрытага міру. То чаму б до 26-го года не зрабіць добры адкрыты мір? Не, мне здаецца, што яны зробяць добра. Ну слухай, дабрата адкрытага міру, яна же не пра яго памеры, а пра тое, што напоўненасць. Да, яго напоўненасць. Таму што калі ты паглядзіш на Ведзьмара, зараз у амаль што
2023 уже годзе. Свет ўсё ж таки небольшы, но ён не такі аграменны, як там, напрыклад, што-небудзь. Ну слухай, любая гульня, мне здаецца, у любой гульне будзе мір больш напоўнены, чым у Sonic Frontier. Мне здаецца, нас чакае класічны The Elder Scrolls. Так, хутчэй за ўсё. Мне здаецца, што там не будзе ніякага адкрыцця таго, што гэта будзе новая гульня, якую перабудуюць, пераізабрытуць неяк. Мне здаецца, што гэта будзе ўсё ж таки даработаны Skyrim з папраўкай на... Просто модаў напіхаюць. Не, з папраўкай па механікам на 2026 год ўсё ж таки. Яны так робяць з Morrowind. Таму што Oblivion гэта палепшаны Morrowind, Skyrim гэта палепшаны Oblivion. Зараз будзе Starfield, і будзе палепшаны TES онлайн. Ну, мабыць. І здаецца, што вось некія часткі, якія мы зараз паглядзім у наступным годзе ў Старфілдзе, мы убачым у TES 6. Давай скончым нашымі кемпрыётамі. Ты бачыў так, то, я бачыў, і я просто вау. Вау, а для мяне гэта такі крынж. Ты паглядзеў цалкам? Ну, я паглядзеў, у іх там быў вось гэты... Так, ладно, давай распавядзем адразу пра навіну. Wargaming зняў трэйлер з Шварценеггерам і Мілай Йововіч. Яны з'явіліся ў рэкламе World of Tanks. На навагодняе свята. Ну так, яны там махаюцца з снегавікамі. Там катаюць снежных баб. Мне здаецца, што гэта ўжо не першая калаба Wargaming з Шварценеггерам? Не з Шварценеггерам, яны здымалі з Чакам Норрісам. Так. Гэта не першая калаба, калі яны клічуць якую-небудзь зорку. Так. І, ну, з гэтым окей. Чаму яны не паклікалі Зянона? Таму што гэта ўсё маркінез. Не будзе Зянон Станіславович сядзець у адной комнаце, у адным пакоі з кіслым Віктарам. Ясна? Цікава, Wargaming жа раздзеліў ты World of Tanks, які існуе ў Расіі, і ты World of Tanks, які існуе ў астатнім міры. І зараз вось там... Ты бачыў, вось... У расійскім можна толькі на старых танках ездзіць. Да, но толькі на СССРовскіх. Там жа, ты бачыў, яны выкатвалі лагатыпы, там быў мір танкаў, і я паглядзеў на гэта, яго вось нібыта малявалі ў Вордзе. Ну там нешта неверагодна цудоўнае. Вось цікава, што зараз гэта, наверное, першы раз, калі ігракі, гульцы Расіі не атрымаюць усей асалоды ад івента, таму што для іх будзе іншы івент, таксама навагодні. Мой блізкі сябар працуе ў Wargaming, мне здаецца, што я яго возьму аккаунт просто зайсці з мабільніка, паглядзець, што там адбываецца. Што... Я бачу гэты аккаунт. Я бачу. Он тебе показывал. На моё народжанне. Так. Таму што на гэтым аккаунце там... Вы столькі галды ніколі не бачылі. 10 мільёнаў галды, ці колькі там? Не, там 2,5 мільёны. Ну там... 2,900. Там нешта такое. Так. Я ўвогуле не гуляю World of Tanks і ніколі не гуляў у World of Tanks, я даже не спрабаваў. У мяне сябрам быў час, калі мы гулялі ў World of Tanks, але мы потым такія, ну гэта яксьці сумна, пайшлі ў War Thunder. І War Thunder раза ў 3 весялей, чым World of Tanks. Разумееш, ну ось просто галоўная праблема, якую для сябе вызначыў, гэта тая, што у World of Tanks, можа я чагосьці не ведаю, можа мне зараз струкоў за каўнер накідаюць. Але галоўная праблема World of Tanks у тым, што у танкаў ёсць ХП. У той момант, калі War Thunder, куды ты папаў, туды ты і папаў. Калі ты трапіў у боезапас, танк зарвецца. Калі ты трапіў у башню, яна ўб'е экіпаж, можа ўбіць. Залежыць ад таго, якім снарядам ты кідаеш. Але ж у World of Tanks усе вельмі хвалілі іх фізічную мадэль. Не ведаю. Ну, мабыць, мне здаецца, мабыць, я... Ну, ось мне больш дападобы War Thunder. Зараз я ввогуле не бачу сэнса гуляць у сесіённыя гульні. Для мяне гэта ўсё аднолькава. Калі гэта не Pokemon Unite. Pokemon Unite у маім сярдзешкі, я ўсё яшчэ гуляю яго. Езус. Ну што, сябра, дзякуй, што прыехаў, таму што вельмі шмат не пісаліся. Та няма за што. Дзякуй слухачам за тое, што паслухалі. Далучайцесь да нас у нашай цудоўнай групе ў Тэлеграме, першай гікаўскі з навінамі. Далучайцесь да нас у Твітары.
Так, спасылкі ёсць у апісанні, вы можете подписаться. Долучайтесь до нас у Мастодонте. Таксама спасылкі будуць у апісанні, далучайцеся да Мастадонта. І таксама переходзьце па спасылке на студыю, якая шукае сабе распрацоўшчыкаў і робіць гульню пра Полацк 11 стагоддзя. Вось мне цікава, яны на беларускай мове будуць рабіць гульню? Слухай, улічваючы тое, што... Таму што гэта вар'яцтва будзе, калі яны будуць на расійскай мове. Там ёсць аб'ява, тое, што галоўнага героя пошук ідзе, і там на беларускай прям напісана «Привезьте живым». Вось, прям на аб'яве адразу. Ну добра. Паглядзім. Так. Распаўсюджвайце падкаст, раіце сваім бацькам, сябрам, друзьям, коцікам. Да пабачэння. Да пабачэння. Мы ў першы раз сказалі недавядзенне. Давай.